Усім прывітанне, ну што там як? Сёння гэтаму каналу беларускамоўнай версіі музыкоўскі ТГ роўна год. 20 чэрвеня 24 года я зрабіў опроснік і адпісчыкі прагаласавалі, што так, было бы круто зрабіць гэты канал беларускамоўны. Вось з таго часу вы чытаеце навіны пра беларускія гурты на беларускай мове. Дзякую вам вялікі, я гэта раблю дзеля вас. Распавядайце пра канал іншым людзям, падтрымлівайце яго і так далей. Другая навіна. Учора далучыўся да канала 1000-ны падпісант. Дзякую вялікі, што вас так шмат, круто, нас 1000, але я даже не магу піўка за гэта падняць. Ось трэба пісаць наступны пост пра сённяшнія рэлізы, якія ноччу выйшлі. Вось трэба рыхтаваць невялічкі абзор для вас. І яшчэ такая навіна, хацеў бы с вами размаўляць. Я не хацеў бы сёння рабіць вынікі галасавалкі пра лепшы беларускі кліп вясны. Я хацеў бы рабіць гэта праз тыдзень, таму што ў меня ёсць дамова з беларускім рэжысёрам, які можа даць каментары по кожнаму клипу. И меня вы можете знать как Стриевич Продакшн. Я знаю, каково это снимать клипы без бюджета, когда все держится на энтузиазме и на идее. Я здесь не для того, чтобы судить, а чтобы поделиться своим опытом. Погнали! Я бы зрабіў бы пра кожны кліпец відосик і прыцягнуў бы больше увагі да гэтых артыстаў, да гэтых кліпаў і да сваіх медыа. Таму прыміце ўдзел у галасавалке. Ці окей, што я казаў, што будзе у пятніцу вынікі, але я прапаную праз тыдзень у наступную пятніцу, а можа даже і на выходных. Ну, будзем глядзець. Карацей, я так думаю, што я данёс, чаму я так раблю, і чакаю ад вас падтрымку. Дзякуй з першым годзікам, з першай 1000 і так далей. Будзем далей працаваць. Куфэлік не паднімаю, але калісьці, калі-небудзь я гэта зраблю. Всё, пока.